другая лекция. З гэтага цыклу Латвійського університету, коли ми пропонуємо агучити ті питання, які головні на сьогоднішній момент для інтелектуалів, для мисловців, для викладачів нашого університету. Я ось коли читала назву, яку Ірина пропонувала, я думала, що пропонувати як головне сьогодні питання до старожитности вертания, это типа гениально, с другой стороны. Но поскольку я ведаю, что это гениально, то я даю слово Ирине Дубинецкой, и я думаю, что вы упевнитесь, что так оно и есть. Дякую, Тетяна. З вашого просьби Оксана. Я не висловлю. Тут это питание головности и неголовности у меня не стоит, да? Вот, мне взять, скажем, шкала приоритетов вверху рухавая. Что было головным недавно, то и перестає бути головним і робиться неким таким вот базовим в ближайшем часі. Але, тим не менше, я пропонувала цю тему, хоча й не просто старожитної цивілізації, так, а старожитної цивілізації і сучасне конструювання сенсу. Тут по методу сутикаються ці два різні питання, які насамрэч з усім оказуються не різні. Бо почати можна знову таки від самого основи. Так, саме основне, що таке речаємость, що таке усім. По великим рахунку це питання, для якого розводяться всі останні питання, і яке само не зводиться ні до якого іншого. Всі абсолютно всі питання, хто ми такі, для чого ми на цьому світі, як функціонує цей світ, чи цей світ створений, коли створений, то ким, коли не створений, то як він зник, для чого, чи це випадковість, чи це чисто гениальный, кажется, потянется не гениальный дизайн. И что такое житё, что такое свет, что такое добро и зло. И вы можете просто выбудовать безліч питань, які можуть стати, кожне з яких може стати головним питанням коління життя, то принаймні періоду життя, принаймні з некой вельми важної, знакової ситуації. Але всі ці питання зводяться до основного питання, а що таке духовна речаємость? Що таке от той світ, який ми сприймаємо, той світ, в яким відбувається наш досвід? Чи він реальний, чи він нереальний? От ми ніколи не ставили питання, що таке реальність. Тому що ви ведаєте, шмат хто з вас чого, що ви це ілюзія. Реальність – це все інше. Але що є речаємость? Это наша сприймальная нами речаємость, то есть это яким ми знаходимося. І як, скажем, опірувати речаємость. І ці вуглі ми маємо показувати. Питання, які я зараз задаю, я їх задаю не тільки не столько вам, сколько себе. Це питання, на яке я, звичайно, відказу не маю. Коли на питання є відкази, то питання нема сенсу задавати, воно просто є без питання. Так, поки на питання немає відказу, воно стається питання. І от це питання, яке я тепер ставлю, ці маємо ми відказ на це, ці можемо ми ведати, що таке речаємость. Ці можемо ми дати відказ хто-небудь, коли-небудь у чоловічій історії, у чоловічому досвіді давав відказ на питання, що такое сусвет, і як нам його опірувати. І от тут глядите, що отримується. Ось у сучасному світі ставлять такі питання. Коли ми щось маємо робити, коли ми щось хочемо міняти, коли ми щось хочемо будувати, коли ми щось хочемо знайти, коли ми шукаємо правду, коли ми шукаємо мети, коли ми шукаємо некие стваральные, збудовальные, ці, наоборот, розбуральные, у кого які преференції, шляхи зносиного сусвета, то всі ці пошуки мають, правда, сенс
толькі ў тым выпадку, калі мы маем некае ўяўленне пра тое, што такое гэты свет. Бо калі мы не ведаем, што такое гэты свет, мы не можам яго кіраваць, мы не можам яго мяняць, мы не можам з ім увогуле нейкім чынам супрацоўнічаць. Мы не можам ніякім чынам ні кваліфікаваць, ні квантыфікаваць свой досвід. Будь ласка, адключыце ваші мабільныя тэлефоны. Таким чынам, вот я ставлю пытанне, ці хто-небудзь калі-небудзь даваў адказ на пытанне, што такое ёсць сусвет, што такое ёсць вот гэты чалавечы досвед. В прынцыпе, не. На маю. Чаму не? Таму што гэты свет па-ранейшаму ставіць нас у тупік, па-ранейшаму прыносіць нам загадкі, па-ранейшаму ставіць нам нейкія таямніцы, якія мы спрабуем раскрыць. Перад чалавечым розумам, перад чалавечымі эмоцыямі, перад чалавечымі адносінамі, перад усімі вымярэннямі чалавечага досведу застаюцца таямніцы. Застаюцца таямніцы часам настолькі маштабныя, што паўстае пытанне, ці наогул гэты свет пазнавальны. То есть тое, што ён фрагментарна пазнавальны, мы гэта цудоўна ведаем. То есть некія часткі ведаў пра свет мы маем. І прычым маем мы іх не толькі як індывідуум, мы маем іх як супольнасць, мы маем іх як чалавечая цывілізацыя. То есть штосьці пра гэты свет, некую веду мы накапілі. Наколькі гэтая веда праўдзівая, мы гэта ведаем з гісторыі хаця б нам. Што тое, што было абсалютна праўдзіва, абсалютна не падлягала ніякім пытанням і сумневам. У адным часе робіцца поўнай бязглуздзіцаю, у іншым часе. Мы это все ведаем. Значит, вот тыя наши праўдзівыя веды пра сусвет цяперашнія, якія не падлягаюць ніякаму сумневу, якія не падлягаюць ніякаму пытанню, з той же самой паспяховасцю стануць бязглуздзіцаю у іншым часе. Такім чынам свет застаецца не спасцігнутым. Это не значит, что его не спасцігает. Человек спасцігает этот свет, нават калі ён не мае надзеі спасцігнуць яго цалкам. Чаму человек не мае надзеі спасцігнуць свет цалкам? Хотя бы по одной вельмі простой причине, что перамены ёсць основа человечего досведа. А наша основа, наш досвед про свет, это то, что этот свет изменный, что свет меняется. Причинами спасцігнуць нам гэтай перамены можна толькі спасцігнуць у тым сэнсе, што яны перамены, што штосьці мяняецца. Такім чынам, вычарпаць гэтую веду в прынцыпе немагчыма, і гэта, само сабой, можна сказаць, нават зразумелая рэч, але што тады з гэтым рабіць? То есть мы гаворым пра тое, што і мы, там, наша цывілізацыя, наша супольнасць все равно мае некае ўяўленне пра свет. То есть што мы маем? Мы маем карціну свету. Мы маем пункт гледжання на свет. І у адпаведнасці за сваёй карціною свету, а не у адпаведнасці з тым, што такое сусвет, мы будуем свой чалавечы досвед. Я не хочу, каб вы побачили эту розніцу. Это абсолютно базовая, радикальная, кардинальная розніца. Без разумения якой мы ўвогуле не будем далірвацца, не будем не толькі зараз, а і у нашым чалавечым досведзе. Мы, калі мы говорим про сусвет, мы маем на увазе картину свету. Картина свету не есть сусвет. И значит, калі мы маем на увазе картину свету, а не сусвет, эта картина может быть релятивизованная. Зразумела гэта? Яна не абсолютная, яна не падлягае сумневу. Але яна можа быць прынятаю, яна функцыянуе. Яна функцыянуе вельмі добра. Яна можа адпавядаць таму імманентнаму, скажем так, наўпроставаму досведу ва самых розных вымярэннях. І яна будзе дастатковай. І так, в прынцыпе, жыве чалавецтва так вот з цывілізацыю са стагоддзя ў стагоддзе, ствараючы сабе карціну свету, штосьці беручы за існуючыя карціны свету, штосьці трансфармуючы ў гэтай карціне свету, але па сутнасці за межы гэтай карціны свету не выходзячы. То есть ёсць нейкі гэты пункт гледжання. І вот зразумела, што гэтыя карціны свету могуць быць розныя. Пункты гледжання могуць быць розныя.
Яны могуць змяняцца не толькі ад эпохі да эпохі, яны могуць змяняцца ад носьбіта карціны да носьбіта карціны. То есть яны могуць сапраўды мяняцца. Гэта азначае, што ніводная з гэтых карцін свету не ёсць правільнай, так бы мовіць, да? То есть ніводная з гэтых карцін свету не ёсць адэкватнай. Яна ёсць адэкватнаю пэўнай сітуацыі, яна ёсць адэкватнаю пэўнаму часу, але яна не ёсць адэкватная сусвету. Яна не ёсць больш правільная за іншую. Вот гэта звычайна зразумець вельмі складана, тому што як тая карціна свету, яку мы прымаем, дзе так, як казаць ужо набліжаючы тэрмін, ніце, у якім мы прымаем, у якім мы жывем, вельмі цяжка сабе ўявіць, што можа быць іншы міт, што можа быць іншая карціна, можа быць зусім іншая рамка, якая накладаецца на абсалютна незразумелую, інакш без гэтай рамкі рэчавіснасці, в гэтай рамцы мы пачынаем абіраваць. І такім чынам все гэтыя карціны, яны у дачыненні да самого свету, яны ўсе адносныя, то есть яны ўсе рэлятыўныя. А носьбіту карціны яны могуць быць абсалютна не прынамсі вот гэтай у нейкай зноў-такі рэлятыўнай абсалютнасці, вот такі вот аксіомарон. І раней, да зрэшты і цяпер гэта працягваецца, людзі, навукоўцы шукаюць, навукоўцы, філосафы, багасловы шукаюць праўдзівае апісанне свету, шукаюць некую абсалютна тое, што можа схапіць самую сутнасць гэтага свету. Але вот цяпер у магістральнай лініі нашага мыслення мы гэтым перасталі займацца з тае простай прычыны, што нашы веды пра свет настолькі з аднаго боку фрагментарызаваліся, з другога боку сталі настолькі шматмернымі, што мы перастаем уловліваць сувязі паміж гэтымі фрагментамі і паміж рознымі вымерамі. Мы перестаем шукаць гэтую абсалютную карціну свету. І вот гэтай, скажем, чаму мы перестаем шукаць? Таму што мы живем, вот наш як бы базовый міт, у якім мы живем там, у 20-21 стагоддзі, это то, які створана навукай. Але свет, які створаны навукай, наука апіруе на такім чынам, што з пункту гледжання сусвету гэта не будзе нічым адрознівацца, чым, напрыклад, рэлігія апіруе сваімі некімі іншымі паняццямі, іншымі падыходамі дзеля таго, каб зноў-такі даць гэтую праўдзівую, абсалютную карціну свету. Чаму я так кажу? Это тому, что, скажем, наука, особливо докладные науки, те природоописательные науки, базуются на той подставе, что есть вот некая неизменная основа всего. Бо коли нема неизменной основы, то наука просто не має сенсу. Коли все абсолютно постоянно меняется, то наука не має сенсу, доследование не має сенсу, обучение не має сенсу. Так, обучение має сенс, описание має сенс только в тым выпадку, коли есть некая постоянная основа. И вот эта постоянная основа для науки, она есть, вот, ну, скажем так, неотменной верой. Верой в то, что при любых обставинах это працует, это неизменная основа есть. И вот это працаванне працы при любых обставинах, функционирование, адекватность при любых обставинах, то, в принципе, то самое, что есть вот эта абсолютная непохисная правда. То, чем оперует религия, только религия оперует верою в свою силу, верою в Бога, в богов, а наука оперует верою в постоянную основу всего. Потому что эта же самая наука, эту же самую свою веру развивает вот з пункту гледжання квантового світу, який у нашей материальной свідомості є основою. З пункту гледжання квантового світу, у субатомному світі, у світі, з якого, по сутності, створено вот такой небыто неизменный, небыто постоянный свет, там нема ані постоянства, ані причинності, нема причини ніколосності. Він працює по-іншому. Вот это, звичайно, не квантовый
квантовым физикам зразумець вельмі складана. Квантовым физикам это разуметь не складано, потому что в этом весь час живут, але знову-таки выходишь за межи лаборатории, они потрапляют в постоянный свет. Где знову-таки все сегодня то, что развивается с того, что было вчера. Все равно это самое чином. Покуда они не начинают доследовать суммарного света. Вот исследование суммарного света абсолютно разбурали этот постоянный разговор. Потому что в атомном свете, то есть с тем, где по сути складается той квантификаційний свет, квантификаційная картина свету, про які ми зараз говоримо, у гэтым квантовом свете нема нічого з того, що ми уявляємо у теперішнім світі, при тим, що ён ёсць основою. При тим, що гэты, скажем так, квантовый супадок, это то, что есть квантификаційная, фізичная, яка-нибудь себе ще хочеться речаїсність, так як вона проявляється. А ці люди – це речаїсність. Ці можуть бути у этой речаїсності сенс. Ні. І зрозуміло, що це значить гэта, що сенсов, от як що нема постоянной основы, а тим не менше, постоянная основа есть, тому що постоянная основа приймається. Так, вона приймається наукою, бо без гэтага просто немагчыма апераваць. І вона цудоўна функцыянуе. Паглядзіце, у школах, калі вывучаюць фізіку, вывучаюць ньютонаўскую фізіку. По сутнасці, давно яна рэлятывізаваная фізікаю Айнштайна, не кажучы пра квантовую фізіку, але тым не менш, на пэўным узроўні яна працуе. Яна працягвае ствараць сэнсы ці апісваць рэчаіснасць. І такім чынам працягваецца гэты працэс у цяперашнім свеце, то, што адбываецца ў цяперашнім свеце, пры поўным разуменні таго, што все картины свету релятивные, тем не менш, кожная картина свету стварае свае сэнсы. І от калі раней над пытаннем, чым сэнс жыцця, чым сэнс чалавечага існавання ламалі галовы лепшыя людзі стаоцамі, то цяпер хутчэй зноў-такі это все роўна, калі хто хоча, можа працягваць ламаць галовы на гэтым пытанні, але гэта перастае рабіцца пошукам абсалютнага сэнсу. Это робіцца з пошука абсалютнага сэнсу, это робіцца канструяваннем сэнсу. Сэнс канструюецца. Калі сэнс канструюецца, вот тут прыходзім да тэрмін, канструявання сэнсу. Сэнс канструюецца по магчымасці свядома. Зразумела, што людзі не свядома канструююць сэнс, але мы гаворым пра свядомае канструяванне сэнса. Гэтыя сэнсы насамрэч канструююцца. Яны канструююцца кім і дзеля чаго. Кожным носьбітам карціны свету конструююцца сэнсы, якія прапановвае гэтая карціна свету. То есть сэнс конструюецца чалавекам для чалавека, для індывідуальнага ужывання. Сэнс конструюецца супольнасцю, і сэнсы конструюецца цывілізацыя як цэлым, сэнсы конструюецца чалавецтвамі. Павінна спажыўцы гэтага конструявання сэнсаў могуць быць самыя розныя. Але рэч у тым, што это зноў-такі будуць сэнсы сканструяваныя. І гэта зноў будзе тая самая гульня ў сэнсе. Гэта сэнс будзе сэнсам настолькі, наколькі мы гэты сэнс яму надаем. Пры разуменні таго, што мяняецца наша картина свету, ці мяняем мы картину свету, гэта не так лёгка памяняць. Думаеце, што гэта можна мяняць картины свету як вопратку, ці як архітэктурныя стылі. Зусім не. Але тым не менш, гэта магчыма мяняць картину свету, пры змене картины свету. Тыя сэнсы, якія былі сканструяваныя, перастаюць існаваць. А чаму яны перастаюць існаваць? Яны перастаюць быць адэкватнымі досведу пражывання рэчаіснасці ў гэтай карціне свету. То есть все залежыць ад гэтага, ад таго, што наколькі гэта працуе, наколькі гэта адэкватна, наколькі яно можа дапамагчы у праходжанні тых самых бясконцых чалавечых досведаў. Ці супольнасных досведаў. І гэтая адсутнасць
сутнасць абсалютных сэнсаў і неабходнасць канструявання сэнсаў. Сам гэта абсалютна не новая рэч, яна прасочвалася у самых розных традыцыях. І просто мне зараз згадалася адна з гісторый на гэту тэму. Скажем, Эммануэль Левінас, галоўны філасофскі апанент Мартина Хайдеггера, рабіў адно чалавек пастулат. Уявіце, што Бога няма. Тому што ён вельмі глыбока пабочны ідэя. І он менавіта з гэтай пазіцыі задаваў гэтае пытанне. Вот як філософ і богослов одночасова ставил это пытанне. Видите, што уявіце, просто допустите, Бога няма. Як толькі гэта допускае чалавек, у якога у карціне свету Бог присутны, это адразу абрынывае эту картину свету, и тогда пытанне, што? Картина свету радикально меняется. Левінас адказвае, што тады, калі Бога няма? Тады вся адказнасць за гэты свет кладзецца на нас. У яго такая этычная развязка гэтага пытання. І развязка такая вельмі цікавая. Тут гэта якраз добра вельмі ілюструе тую думку, яку я кажу пра канструяванне сэнсаў. То есть сапраўды, калі сэнсы не існуюць, калі сэнсаў не ёсць, іх няма у аб'ектыўным свеце, а калі яны канструююцца чалавекам, супольнасцю, цывілізацыяй, то адпаведна вся адказнасць за гэтыя сэнсы цалкам кладзецца на чалавека, супольнасць, цывілізацыю. Да гэта ўсё зразумела? Гэта вельмі часта, скажем, такая рэч, вельмі часта выклікае у людзей разгубленасць. Наогул, вот гэты вось наш час, вот это здесь начинаючи от конца 20-го століття, і тепер у другой декаді 21-го століття, викликає у людей розгубленість. Менавіта стає причиною, що эти абсолютные ориентиры перестали функционировать. И они перестали исновать. И это для людей, для супольностей и для цивилизаций, які привыкли цалком опираться на певную картину свету, стварается, правда, вот эту ситуацию без глебы под ногами. И что тогда? Вот як вот стать на позицию Левинаса и взять на себе всю отказность за свет, за себе, за свой досвід, я думаю, поводиться себе далеко не кожний може на это уститься, далеко не кожний може навіть такое и придумать. И навіть с таким погодиться, взять на себе всю отказность. И мы вот эту люди шмат вельми апошнім часом, ми всі з вами бачимо, те кидання з одного в другого. Тут пошук, але пошук чого? Знову таки, це відбувається пошук махчимості осмислення речовісності, це відбувається пошук внутрішніх неких абсолютних ориентирів. Тому що чоловік привик шукати абсолютні ориентири. Человек привык шукать. А при этом, вот скажем, абсолютными ориентирами были абсолютные авторитеты. В моральном сенсе просто для человеческой громадства. И теперь просто такой речи, як абсолютный авторитет, нема. Вот, скажем, авторитет, индивидуальный авторитет экс-официо, то есть, поводле посади, так? Такого больше нема. Скажем, вы будете поважать ректора університету, наприклад, стає причиною, що він ректор університету, значить, то, що він говорить, це буде яким чином керівництвом для вашого діяння, такого вже нема. Ви будете слухати, а що він говорить? І де вам то, що він говорить? Якщо він говорить некую повну лопту, ви можете просто його шанувати, як не зачепляти, але просто авторитетом у вашому житті він не буде, тому що він має некую посаду. Скажем, то, що jeszcze zовсім недавно було натурально. Коли сам навіть не тільки чоловік екс-офіціо, але
скажем так, просто институционально. Вот, глядите, там, например, церква, Академия наук, улада, университет. Так, это вот то, что могло быть опорой у пошуковых ориентиров, то, что могло быть ориентиром, то, что могло быть вот этим авторитетом для пошуковых ориентиров, уже нема. То есть сама по себе улада уже нигде ніколи не есть авторитетом, апроч тих випадків, коли там вона ситуаційна є авторитет. Вот просто вот, скажем, на сучасную асабліва політику заходника і усходника свету поглядзіце, што цяпер адбываецца з аддачыненнямі улады і падуладных. Ну, па-першае, падуладныя мяняюць улады, калі улады не хочуць змяняцца, то тады адбываюцца рэвалюцыі. Па-другое, вот эта пастаянная крытыка, пастаянная там нават часам да зневажання улады даходзіць, улада перастае быць уладаю у сэнсе крыніцы некай правды, у сэнсе крыніцы ідэалаў, там, ці тых самых арыенціраў. Тое самае з навукай, тое самае там з акадэміяй, возьмите на Беларускую акадэмію наук, ці універсітэты, якія мы ведаем. Тут зноў-такі вот гэтая царква, якая у самых розных цивілізацыях, у самых розных традыцыях. Это не только в европейской цивилизации церква была опорой, церква была непохисленным авторитетом, а у інших цивилизациях то же самое, некая вот эта институциализованная религия. Теперь этого нема. Это все вот распустилось здесь, так вот метафорично, кажется, что в этом квантовом субе. Этого больше нема. И это безумовно выкликает вот эти разгубленности, выкликает вот это некое лихоманковое конструявание, что імгненных вот таких вельми имманентных, вельми, скажем так, принагодных ориентиров. Тому мы зразумела, у нас за этот час два поколения разгубленных людей. Два поколения, которые мусять как добре адчуваць себе в этом свете, как добре будовать свой человечий досвід, брать на себе отказность за свое властное конструирование своих властных сенсов. А мы до этого еще не привыкли. Мы тысячагоддзямі жили автоматично в дадзенай нам при нараджэнні карціны свету, не выходзячы за рамки этой нашей картины свету. И мы до этого мы при нараджэнні атрымліваем картину свету. Мы атрымліваем вот эту идею нязменнасці, нязменнай опоры ўсяго. Мы атрымліваем разуменне там наших 5 пачуццяў, якія там нам нібыта гавораць справа. Это зноў-таки это придбанное, а не само собой існуючае. Мы навучваемся от нараджэння, як нам арыентавацца ў гэтым свеце. И навучваемся настолькі, прымаем гэта настолькі шматмерна, настолькі на розных узроўнях, што зноў-таки вот эту картину свету придбаную, дадзеную нам при нараджэнні і выхаванні, прымаем за рэчаіснасць. І гэта тое, што бясконца адбываецца. І гэта працягвае адбывацца. Але яно працягвае адбывацца, скажем так, для большасці людзей, для тых людзей, якія чагосьці шукаюць, якія мысляць, якія ставяць пад сумнеў у любым выпадку, у любой ситуации, готовые поставить под сумнеў тое, што яны чуюць, ці бачаць, тое, пра што абмяркоўваецца. Ужо гэтай абсалютнай веры ў тое, што рэчаіснасць гэта тое, што мы пра яе вывучылі, ужо гэтага няма. Гэта, безумоўна, адбіваецца на таксама абсалютна на ўсіх узроўнях. Калі казаць там нават пра беларускі свет, але не толькі беларускі свет, вот гэтыя апошнія пакаленні, у нас і літаратура, якая была магутным арыенцірам, якая была магутная літаратура, развівалася вельмі добра, перастала быць такой. Літаратура — это таксама одна з базовых рэчаў канструявання сэнсаў. Літаратура не боялася браць на сябе адказнасць за канструяванне сэнсаў, а цяпер она гэтага не хоча, потому што кожны мастак
адчувае гэтую немагчымасць канструявання сэнсаў для ўсіх. Не канструюе. То эта літаратура траціць сэнс. Літаратура перастае быць не аўтарытэтам, перастае быць арыенцірам і для сябе, і для спажыўцоў этой літаратуры. Там тое самае адбываецца. Літаратура гэта проста як прыклад, это падумаць там пра любое мастацтва. А ці тое самае адбываецца з адукацыяй. Зноў-такі адукацыя траціць гэтую ролю арыенціра і ролю аўтарытэта. Да? Таму што, зноў-такі, а чаго вы вучыце? Той, хто хоча навучыцца, можа спытацца ў тых, у каго ён хоча навучыцца. А чаго вы вучыце? А якая ваша ўласная? Які ваши ўласныя арыенціры? Наколькі яны працягнуць год, 2, 3, 100? І вот такім чынам вельмі многія людзі жывуць у гэтым адчуваннямі шчасця. Адчуванне таго, што яно ўсё толькі за штосьці ухопішся, яно адразу як пясок праз пальцы, ці як вада праз пальцы тут же ж выцякае. Тут же ж выцякае. І вот скажем, ці ёсць сэнс канструяваць сэнс. А не канструюючы сэнсаў, ці магчыма увогуле існаваць. І існаваць так, каб гэты досвед быў. А існаваць, ну, з чым? Ну, як мінімум, сапраўды пражываць гэты досвед, каб не апераваць у гэтым свеце, каб ці нават маніпуляваць гэтым светам, з гэтым светам быць у нейкіх пэўных адносінах, ці можна быць канструяваць сэнсаў? Не, абсалютна немагчыма, таму што калі не канструяваць сэнсы, мы апынаемся ў планах, якія ёсць рэчаіснасцю, гэта фізічная рэчаіснасць, ці фізічная, ці свядомасная, ці як вы сабе хочаце. І от як канструяваць тыя сэнсы? Як фармаваць пункт гледжання, як знаходзіць пункт гледжання, які пункт гледжання прыняць за аснову. Пры тым, што, добра, мы прымаем за рабочую гіпотэзу тое, што гэтых абсалютных сэнсаў няма. Абсалютнай праўды няма. Праўда ёсць ситуацыйная. Праўда ёсць, якая працуе для гэтай сітуацыі, для гэтага часу, для гэтага народа, для гэтай краіны ў гэтым часе. І мы ведаем, што гэтая праўда калісьці была іншая, гэтая праўда перастане быць праўдай. То есть мы гэта ведаем, але тым не менш мы яе прымаем як праўду дзеля таго, каб зноў-такі рабіць гэты чалавечы досвед. Як канструяваць гэтыя рэчы? Тое, што я ўжо зачапляла, гэта тое, што стваралі абсалютна ўсе цывілізацыі, гэтую рамку, ці краты, структуру для канструявання сэнсаў, тое, што мы называем самае пры ўсёй неўдаласці тэрміну, але тым не менш іншага тэрміну няма, это міт. Это міт. Ёсць тая цэласная карціна свету, прынятая данной цивилизации. Такая, скажем так, цэласная картина, якая адказвае на ўсе бягучыя глыбінныя пытанні. Міты не бываюць трансцэндэнтнымі, не гледзячы на тое, што яны казалі. Міты заўсёды іманентныя. Але тым не менш, міты гэта ёсць тое, у чым жыве любая цывілізацыя, тое, у чым жыве любое грамадства. Мы з вами жывем в нашым міце, які сапраўды, так я ўжо казала, які бярэ штосьці вельмі многа з папярэдніх мітаў. Вот хотя бы ту самую неизменную основу, да, то, что берется с усіх папярэдніх мітаў. Штосьці трансфармуецца, штосьці трансфармуе кожнае пакаленне, штосьці трансфармуе кожная культура. Але асноўнае, больш-менш асноўнае бачанне свету застаецца нязменным. І найлепшыя прыклады фармавання карціны свету — это безумоўна старажытныя міты. Это міты, якія паслужылі аснову для нашых мітаў, якія сталіся падмуркам для нашага канструявання свету. І вот в гэтым сэнсе, калі мы бярэм на сябе
працу даследаваць старажытныя міты. Калі мы глядзім на то, як яны збудаваны, як яны апісваюць свет, якую карціну свету яны даюць, і калі мы бачым з усіх магчымых крыніц, з гістарычных, лінгвістычных, археалагічных, інтуітыўных, калі сабе хочаце, з усіх магчымых крыніц, глядзім, як функцыянаваў міт, наколькі ён быў сапраўды усеабдымны, наколькі ён быў камфортным для сваіх носьбітаў, якія яго ж і канструявалі. Калі мы робім гэту працу даследавання, мы разумеем увогуле, як канструюецца карціна свету. Это зразумела? Это вельмі важная рэч. Бо дзеля чаго мы гэта все гаворым? Дзеля таго, што мы прымаем, мы нікуды не дзенемся ад таго, што мы канструюем сэнс, мы канструюем свой свет. Каб гэтая канструкцыя, канструяванне было не пустым, каб яно было сапраўды па магчымасці сэнсавым, нам трэба мець нейкі вельмі вялікі запас разумення того, што такое, запас веды. Это з аднаго боку. А з другога боку, калі мы зноў-такі назіраем, як канструююцца міты, мы заўсёды ў любы момант можам рэлятывізаваць свой власны міт, выйсці за межы. І вот это я казала, што гэта зусім нелёгкая рэч. Гэта амаль немагчымая рэч. Але тым не менш, нават наяўнасць магчымасці выйсці за межы свайго міту адводзіць нас з іншага боку да пытання, што такое адчайнасць. Гэта бачыла? Зразумела тое, што я кажу, ці гэта... І міт надае сэнс усяму, так? Ён стварае гэты сэнс. І прычым гэтыя сэнсы могуць быць нават проста якія-небудзь, такія вельмі простыя лёгкія прыклады, каб вы добра вельмі уявілі, пра што я кажу. Напрыклад, калі у нашым міце свет створаны Богам, і чалавек створаны гэтым самым альбо іншым варыянтам Богам, але чалавек створаны паводле вобразу і падабенства Божага, скажем, адзін з базавых біблейскіх мітаў, стварэнне свету Богам і стварэнне чалавека. Такім чынам, што гэты свет аддаецца на вольнае карыстанне, і чалавек ствараецца паводле вобразу і падабенства творцы, сэнс, які канструюе гэты міт, будзе мець хаця бы паміж іншага, это якби міт, это ўсеабдымная рэч, называю толькі адзін фрагмент, адзін фрагмент, які будзе да пэўнага разумення. Але паміж іншага, гэты міт будзе мець на ўвазе, што адзін з сэнсаў, адзін з самых вельмі важных сэнсаў чалавечага досведу, чалавечага знаходжання сваёй свеце ёсць знайсці ў сабе гэты вобраз і падабенства, знайсці ў сабе гэтую творчасць і, адпаведна, быць сутворцам, працягваць стварэнне, знайсці ў сабе боскасць, знайсці ў сабе удзячнасць, там усё, што хочаце, так? У гэтым ключы. Калі з таго фрагменту міта, што Бог альбо багі даюць людзям законы, даюць людзям правілы, як у гэтым свеце абіраваць, і парушэнне гэтых законаў прывядзе да вельмі непрыемных наступстваў тых, хто гэтыя законы парушае, прыводзіць да аднаго з сэнсаў, вельмі важных сэнсаў маральнасці жыцця. Так, жыцця ў адпаведнасці з законамі, дадзенымі боствам. Хай
сабе гэта можа будавацца на страху пакарання, гэта можа там дзесьці вот на вышэйшым узроўні будавацца на імкненні згарманізавацца з мостам, якой ведае гэты закон, але тым не менш вот эта маральнасць будзе адным з сэнсаў жыцця. Значит, это вот, калі рэанімуем тое пытанне сэнсу жыцця, так, вот як мы скажем, могуць быць адказаныя у розных варыянтах міту. Напрыклад, вот месапатамскі міт, вавілонскі міт пра стварэнне людзей Богом, які папярэдне стварыў свет, Богом Мардукам, які папярэдне стварыў свет, і Мардук стварае людзей дзеля таго, каб багі, якія працуюць у гэтым свеце, маглі адпачываць. Значит, люди ствараюцца дзеля таго, каб яны рабілі працу багоў, каб яны замест багоў выконвалі гэтую працу. Дзеля таго, каб чалавек мог выконваць боскую працу, у чалавека павінна быць некая адпаведнасць боству, павінна быць некая боская субстанцыя. Ну, у тым канкрэтным міце, але варыянты могуць быць іншыя, адзін з багоў прыносіцца ў ахвяру, і з крыві Бога ствараюцца людзі. То есть людзі маюць боскую кроў. Але у адпаведнасці з гэтым мітам, калі грамадства будуе сябе ў адпаведнасці з гэтым мітам, сэнс, ідэя у тым, каб гэтую працу, боскую працу рабіць. Каб свет даглядаць, каб свет падтрымліваць і каб тым багам, якія адказныя за гэты свет, служыць. Тады гэта далей трансфармуецца ў цэлую плынь ідэі служэння, у цэлую плынь разумення самааддачы, стаўлення, ну, прасочваецца, так? Мы ставім нейкі арыенцір у жыцці. Так? І вот гэты арыенціры будоўваюцца ў адпаведнасці з мітам. Практыўна то, што я кажу, вельмі простыя рэчы, што гэта все нашмат больш складана. У старажытным Егіпце, дзе адно з базавых разуменняў свету было ў тым, што гэтае жыццё дачаснае, гэтае жыццё прамінае, але яно ёсць брамаю у сапраўднае жыццё, якое цягнецца вечна. Але не кожны, хто пражывае гэтае жыццё, аўтаматычна патрапляе ў вечнае жыццё па смерці. У смерці як такой няма. Смерць – гэта момант трансфармацыі, момант пераходу з дачаснага ў вечнае. І той, хто робіць гэты пераход, праходзіць яшчэ пэўныя працэдуры. І ў гэтыя працэдуры там уваходзіць, напрыклад, узважванне сэрца чалавека. Калі кожны кепскі ўчынак, кожная кепская думка, кожнае кепскае слова абцяжарвае сэрца цягам жыцця. І гэтае сэрца узважваецца на шалях. На адной шалі кладзецца сэрца, на другой шалі кладзецца пёрка багіні праўды Маат. І вот калі сэрца пераважвае пёрка, то яно адразу будзе зжэртае і знішчана, і чалавек не ўваходзіць у сваю вечнасць. Але калі ён у вечнасць уваходзіць, то вот там будзе сапраўднае жыццё. І, значыцца, зноў гэта мае на ўвазе маральнасць, это зноў мае на ўвазе імкненне не абцяжарыць сваё сэрца непатрэбнымі, неправільнымі, благімі нейкімі ўчынкамі, а даць самому сабе магчымасць па смерці, не адняць у сябе гэтага смерці. Гэта вельмі важна. Іншы, яшчэ зусім іншы прыклад, напрыклад, старажытны Кітай. Там, дзе жыццё гэта шлях. Жыццё не вставляецца ні ў якія загадзя вядомыя рамкі, а праходзіць сваім шляхам, і кожны праходзіць сваім шляхам, вынікі гэтага шляху невядомыя, таму што вынікаў як такіх няма, таму што само жыццё ёсць шлях. І гэта, колькі развіваліся кітайскія цывілізацыі, столькі гэта ідэя шляху заўсёды была. Чамусь вельмі часта потрапляецца там летні ў слоганах канфуцыевскае выслоўе, што хай сабе там дарога будзе 100 000 міляў, але яна пачынаецца з першага кроку. Што ўсё роўна гэта дарога. І гэта будзе зусім, это дай зусім іншыя арыенціры, это дай зусім іншыя сэнсы у жыцці. Это будзе зусім іншая распарод. Але
Вот яшчэ скажем один разварот, калі багі творцы свету змагаюцца паміж сабою за розныя сферы ўплыву. І тады адна з вашых мэтаў будзе прамоцыя вашага Бога у параўнанні з іншымі багамі. Это будзе заваёва, это будзе захоп, тады заваёва, захоп, пашырэнне там сваіх тэрыторый, сваіх паўнамоцтваў будзе якраз вяршынёю моральнасці, тому што гэта будзе пашырэннем паўнамоцтваў вашага Бога. Так, то есть самые розныя могуць быць падыходы. Это просто тыя літаральна некалькі прыкладаў, каб вы сабе ўявілі, пра што ідзе гаворка. І тому што мы нават думаючы, што мы канструюем сэнсы, мы все роўна жывем у міце. Так? Мы пра гэта ўжо казалі. Але вот хай сабе так, пры умове, што гэта адбываецца свядома, што гэта сапраўды тая гульня, якую мы прымаем. Гульня, якую мы канструюем. Правілы гульні, якія мы канструюем. І калі мы не забываемся, што гэта гульня, калі мы не забываемся, што гэты сэнсы сканструяваны, калі мы не забываемся, што гэтыя карціны свету сканструяваныя, мы зусім па-іншаму зноў-такі да яе ставімся. Мы вызваляем некую велізарную колькасць энергії. Для чаго? Для таго, што будзе важным у адпаведнасці зноў-такі з нашым канструяваннем. Зноў-такі ніякіх дакладных адказаў все роўна не будзе. І таму, каб гэтае канструяванне было якасным, было добрым, тут сапраўды трэба веду мець. І міты, пра якія я кажу, які я згадувала, яны дзесьці ёсць, можа, самым лепшым прыкладам таго, як менавіта функцыянуюць гэтыя розныя карціны свету. То есть, як яны будуюцца, як яны робяцца, што нам з імі, з гэтым, што нам рабіць з самімі сабой, што нам рабіць з гэтым светам, мы будзем разумець нашмат лепш, калі мы даследуем, як гэта адбываецца. Калі мы не пачынаем жыць з чыстага аркуша, калі мы не пачынаем жыць нібыта там, нібыта да нас гэтага нічога не адбывалася. І тут проста ёсць вельмі шмат розных рэчаў, пра якія можна было бы казаць, но проста пра якія межа гэтай гутаркі можна казаць не зможам, але пра якія мы будзем казаць далей, будзем казаць яшчэ неаднаразова. Гэта з аднаго боку тыя, можа, базавыя, асноўныя міты, якія варта даследаваць дзеля таго, каб максімальна грамотна разумець прынцыпы канструявання нашага ўласнага свету. З другога боку, тыя недзе базавыя, скразныя, міта-трансцэндэнтныя пастулаты, якія былі напрацаваныя у тысячагадовай гісторыі стварэння гэтых карцінаў свету. З аднаго боку, гэта самі карціны, з другога боку, гэта тое, што яны напрацавалі. Это літаральна проста ў двух словах, і пра тое, і пра другое. Бо нашая заходняя цивілізацыя у вельмі вялікай ступені была пабудаваная на міце, прапанаваным Бібліяй. Гэта, бадай, адна з самых усепранікальных асноваў, зноў-такі канструявання, дзе тут уже можа лепш сказаць, фармавання, будавання заходняй цивілізацыі. Гаворка ідзе пра заходнюю цивілізацыю, да якой мы належым. І Біблія дала, скажем, цельной библейской картины свету описать просто немагчыма, потому что ее зусім розныя картины свету ў нетрах Бібліі, так само, як і ёсць предметам даследавання. Але, што яшчэ важна, это тое, што сама Біблія не прыдумляе свае картины свету, не стварае іх нова, а працягвае традыцыю, якая была да яе. Традыцыю, якая іншым чынам апісвае свет, скажем, тады біблейская традыцыя з гэтымі традыцыямі спрачацца, дзесьці будзе палемізаваць, а дзесьці будзе проста жыўцом браць штосьці з таго, што было напрацавана
Да, само библейское явление про свет. И это, безумовно, цивилизация старожитного Близкого Усхода. От Египта на западе до Месопотамии и Ламу на усходе, и можно сказать, от хиттитов на Анатолии на полночи, до Персидской затоки, до Порогов Нила на полночь. Значит, это цивилизации Египта, які трансформувалися тягом 3000 годов непрерывной истории, але перерывных картинок свету. Это Сумеры, Вавилон, Ассирия, те самые хиттиты, это Сіро-Палестина, где какая-то лана фантастично пригожую текстовую письмовую цивилизацию Гариту. И это сам Израиль. Это некие розные цивилизации, які створали кожне по-своему, конструировали кожне по-своему эту картину свету, имели свой пункт гледжання и меняли на такое гледжання. Это гледжання было полным, ніколи не было застыглым, але тем не менш, все эти названные мною некоторые цивилизации працавали у одним ключе над створением картины света. Что для нас, чему для нас это важно? Потому что наше мышление, наше бачення свету, наши подходы до свету по сутности перенятые оттуда старожитного Близкого Схода. Перенятые настолько, что часом мы сами навіть не разумеем, насколько глубоко мы по-вавилонску мыслим, насколько глубоко мы по-вавилонску будуем нашу науку, поделяем нашу науку, мы систематизуем свет. Поэтому все равно это вельми моцно перенятое з близкосходних цивилизаций, и тому, скажем, без доследования этих цивилизаций мы завсёды застанемся висеть у этом неким часово-просторовом континууме без интеллектуальной опоры под ногами, идти над головой. Вот тут уже як на поверхности, так и не будет, внимание значения. И тому это есть для нас, для нашего теперешнего часу, зразумець, асэнсаваць свае інтэлектуальныя датокі надзвычай важна дзеля таго, каб зноў-такі інтэлектуальна і культурна бачыць, як мы і дзеля чаго мы канструюем нашыя сэнсы цяперашнія. Это вот до Тацянінага пытання совесть, так, поддавання старажытнасцю. А з другого боку, скажем, это просто накреслить, потому что уже, здаецца, пора скончать, и накреслить хотя бы что-нибудь, про что было наговорено в этой цивилизации, что было напрацавано в этой цивилизации, не то, с чем нам тым ці іншым чынам все равно трэба працаваць. И вот тут мы вельмі часто проходим такую незвычайную ситуацию, вот, когда мы штосьці вынаходзім нано, тады вот это нано вынайдзенае знаходзім у тых самых старажытных тэкстах Близкого Усхода. И мы это будем называть іншым чынам и будем падыходзіць да гэтага па-іншаму, але гэта все уже было сказано. То есть все, что нами говорится цяпер, все было пэўным чынам прагалована раней. Нават тут цяпер яшчэ такое маленькое адгалінаванне боку, что наш это цяперашні свет, квантитативно. То есть мы глядим на свет с пункту гледжання измерения. Мы все меряем. Да? Мы все делим на частинки, на субчастинки, на отлеглости, на ваги, там, на что завгодно. Попередняя, там, вот, скажем, средневечная традиция, средневечная, там, грецкая традиция, была не квантитативною, а хутчэй кваліфікативною, так, якісною. Там свет выміраўся якасцю. Мы, скажем, ведаем, что все складаецца з таких пэўных якасцяў, все складаецца там, хотя бы, вот, зноў-такі, эта вся ранняя европейская думка, там, земля, вода, огонь, поветра, во всем абсолютно присутные якости, во всем неким чином присутные.
все можно, в принципе, взвесить до неких якостей. И оно между собой, это не значит, что квантификационные системы не возникало у некоторых квалификаційні, наоборот, яны весь час певним чином перегукуються, але тепер ми знаходимося в початку квантифікаційної. Мне вот зараз згадується, був один з квантових механіків, квантових фізиків Ричард Фейман, він якраз ставив те питання, що наша квантифікаційна система не може все равно створити картину світу. Ми можемо лише що в цій картині зрозуміти, її описавши, її вилічивши, але у любому випадку ніяким чином там квантова фізика не може уловити, як я казав, туман, музику, мораль, а між тим вони є. А які цудовно присутні у кваліфікаційній системі світу. Там, скажімо, можна там вилічити, як виникає веселка і чому менавіта вона, ми бачимо такі кольори, що це таке, але перевожу з веселки, де систему представить не может. А мы для чего это кажу? Для того, что у вот этих старожитных системах свету мы находим якби и один, и другий подходы, еще всякие самые разные іншие подходы, что оно все действие в певному сенсі присутне от початку писаної чоловічої думки, зафіксованої чоловічої думки. Куди ми будемо рухатися далі, залежить від того, ще у тим ліку, наскільки ми засвоїмо те, що було створено раніше, те, що було писано раніше, наскільки ми перестанемо винаходити, що винаходить? Ровери, коли, там, поки ми перестанемо винаходити те саме знову, а зможемо рухатися далі. Цих це можливо наогул перестати винаходити ровери. Видать, це неможливо. Потому что все равно мы конструируем сенсы, что раз на ново для своего часу, для своего поколения. Все равно мы упираем, часто упираемся в то, что мы не хотели бачить развитие, как, скажем так, как прогресс, как змену, как поступальный рух. Да? То есть такие, что вот завтра это не то, что сегодня, а сегодня это не то, что вчера, что это постоянно во-первых, мы рано или поздно упираемся в цикличность этого рока, что все равно метафора цикличности, там, смена пора года, да? Что все равно после весны прийде лето, а после лета прийде осень, все равно после осени прийде зима, ну, коли у нас 4 пары года, коли 3, то 3, ну, все равно это все, и таким чином кожне розуміння поступального руху напіра буде тільки фрагментом некого циклічного. Це те, що ми дуже часто знаходимо в старожитних текстах, це ідею того, що воно не все вертається, все проходить некие свої колы, все коли-небудь зникне, але зникне то, що зникне, це знову-таки буде тільки той отрезок, який зникне, тому що по великим циклі все одно нічого не зникає, нічого не возникає, а все нічого не відбувається. І що мені цікаво, може, одна з самих основних мудростей, про яку от якраз трансцендентних, культурно-трансцендентних мудростей, мудрості, які присутні всім абсолютно старожитним сходовим цивілізаціям, це самый базовый отказ на питание, что такое речаистность. Я никогда не отказывала на питание, что это такое, а отказывала, что дает некие характеристики речаистности. Эти характеристики уластивы, видать, усім старожитным цивилизациям, это то, что речаистность одна, речаистность целостная, и она внутренно-бинарно поделябельная. То есть базовая бинарность лица, базовая бинарность основания, то, что вот ее здесь ядром, сердцем, пульсом самых-самых разных близкосходных традиций. Скажем, в Египте мы можем просмотреть 5 разных отрозных одна от другой космогоничных систем. Все это буду сказать про бинарность, про базовую бинарность свету. А про той самой Месопотамии 3-4 разные цивилизации, по-моему, все это будет говорить то самое. И вот здесь в полный момент эта бинарность подменяется дуализмом.
пэўны момант гэта адбываецца, это мне дакладна можна прасачыць, калі гэта адбываецца дзе, я не думаю, наколькі гэта цяпер важна. Але ідэя таго, што бінарна зразумелая ідэя, так? Ёсць это адна аснова, ёсць адно бінарна падзяляльнае. Скажем, ёсць права-лева, ёсць верх-низ. Самый, видать, лепший сучасный образ для бинарности — это есть там плюс-минус в батарейце. Так? Есть плюс и есть минус. И это то, что описывает то, как возникает жыццё, как функционует жыццё. Як жыццё ўвогуле адкуль яно бярэцца. Значит, калі ёсць толькі, пакуль ёсць толькі штосьці адно, калі яно внутрана бінарна падзялябельна хаця б, то яно можа патэнцыйна згенераваць жыццё. Калі не, то не. Жыццё можа згенеравацца толькі там, рух можа згенеравацца толькі там, змена, перамена, развіццё толькі там, дзе ёсць плюс і мінус. Это можа быць што заўгодна, скажем, мужчынскае, жаночае, так? Якія толькі разам могуць згенераваць наступнае жыццё. Ёсць вот одна клетка, якая падзяляецца на дзве, тады яшчэ на дзве, тады яшчэ на дзве, і пачынаецца існаванне арганізма. Тое, што уже цяперашні час наш гаворыць. Але называецца, што абсалютна што не зашыпіцца, все роўна гэта будзе выходзіць на тое, што ёсць адна некая з'ява, у якой ёсць палюсы, і калі гэтыя палюсы ўзаемадзейнічаюць паміж сабою, паміж імі ўзнікае напруга, і в этой напрузе можа ўзнікнуць жыццё. Можа і не ўзнікнуць, але можа ўзнікнуць. Дуалізм гэтае паняцце падмяняе тым, што ёсць дзве прыроды існавання ўсяго. І гэтыя прыроды, дзве крыніцы існавання ўсяго. Гэтыя дзве крыніцы існуюць больш-менш незалежна адна ад адной. Так вот, напрыклад, вот так вот з гэтай ідэі дуалізму у персідскія часы прыходзіць канцэпцыя такого базового касмагонічнага добра і зла. Так, ёсць добро, ёсць зло, яны змагаюцца паміж сабою, і кожная там жывая істота так ці інакш у гэтае змаганне вылучаецца. Там потым оно трансфармуецца, гэтая ідэя добра і зла пранікае на ўсе іншыя традыцыі, таму што вельмі прыватная ідэя аб'ектыўна, што прыватная ідэя аб'ектыўнага зла. Чаму она прыватная? Таму што она здымае адказнасць. Она здымае адказнасць за трыманне на сябе усяго гэтага сусвету у выпадку, калі нічога няма, нікога няма. Но это знов-таки цалкам іншая тэма. І вот гэтая канцэпцыя дуалізму развіваецца вельмі хуткімі тэмпамі, яна, па сутнасці, там у межы стагоддзя ў нашай эры, апошняе стагоддзе да нашай эры, першае стагоддзе нашай эры, самыя розныя традыцыі ўзнікаюць менавіта, якія базуюцца на дуалізме. Не на касмагонічнай бінарнасці, а на маральным дуалізме. И мы оказались здесь нащадками и одной картины света, и другой картины света. Значит, вся эта картина света конструируется, как они поміж собой стыкаются, это уже, значит, такие питания доследования, питания того, что нам с этим робить, если робить нам с этим что-нибудь. И еще можно видать запошное, потому что тут можно казать до бесконцности, видать запошное. Это то, что так само вынікае як з бінарнасці, так і з дуалізму, такая абсолютно трансцендентная концепция, это концепция сакрум. Концепция святого. Так? Сакрум — это то, что латинское слово, якое позначает то, что святое, так? То, что нештодзённое. Сакральное потрапляе ў бінарную позицию с профанной. То есть есть сакральное, есть профанное, они паміж собой утваряют эту бинарную позицию у напрузе паміж якімі и отбывается человечий досвід. У напрузе паміж сакральным и профанным. И еще раз сакральное и профанное. Профанное это как раз и есть то, что не сакральное. И тады человек, нават живучи профанно, человек шукае сакральных. Человек адчувае сакрум, ёсць боства, сакрум сусвету, сакральнасць жыцця, што загодна. То есть вот гэта тое, што называецца сакрумом, это могуць быць самыя розныя рэчы,
але от чоловік знов-таки існує в цій напрузі поміж сакральним і профанним. От тут є знов-таки одне вельми цікаве таке галінування, яке дає зовсім інший розворот розуміння сакрального і профанного. Бо ми це, звичайно, бачимо во всіх старожитних цивілізаціях, ми це бачимо і у розвитті європейської цивілізації. От це десь опозиція поміж сакральним і профанним, це імкнення до сакральності, пошук сакральності. І от здесь зовсім інший розворот дає одна з самих старожитних близькосходних цивілізацій, старожитні Сумер, саме Павлова Месопотамія, десь межа 4-3 тисячоліття до нашої ери, початок 3-го тисячоліття до нашої ери, то що самі давні, створює зовсім іншу картину. Ми завжди маємо таку картину, міт любої цивілізації оперує не нашими там науковими поняттями, а оперує поняттями божства. Божства позначають некие целые велизарные сусвета, целые велизарные концепты. Кожний там Бог чогось, звичайно, Бог зв'язаний там з чимось. І там Бог води, наприклад. Так? І Бог води, там у різних цивілізаціях будуть різні значення надаватися, але там буде вода як життєдайність, вода як перша криниця усього, вода як глибиня, вода як мудрість, все, що завгодно. І все це буде зв'язано з цим. І, звичайно, ми маємо здесь у структурованих мітологіях, звичайно, буде знаменитый то, что мы называем грецким термином пантеон, усебодство, да? Где никакой структура, иерархии, относинов поміж этими всеми частками сусвету, всеми виміреннями сусвету, так мовиться, очень розвитые бои, і вони поміж собою певним чином дійничають, і, звичайно, ми маємо таку, незалежно від того, яка кількість богів буде, тут є вельми компактна кількість богов, які позначають основні структури світу. Скажімо, те саме буде там у одной традиції це буде земля, небо, вода, повітря, у другой традиції це буде сонце з іншими божествами, які так само будуть практиковані. Але завжди вони ті самі основні кваліфікаційні, не квантифікаційні, а кваліфікаційні це будуть елементи. І, звичайно, от вельми часто ми такою бачимо, вельми привожу картину, не будемо зараз про це шмат казати, але от коли ми маємо 4 базові елементи і одну, наприклад, інама, так, от це богиня любові, яка є у винику ладарку світу, значить, яка п'ята субстанція, але яка не субстанція, яка енергія, яка якось їх приводить до биття, і коли, значить, структура світу раптом наповняється життям, тільки тоді, коли виникає от те, що не такое, як все остальне, якое там має щось інше. Так от, в этой сумерській традиції концепція сакруму криху трансформується таким чином, що по сутності ми до этого досліджуючи цивілізацію, ми не ведаємо, скільки було у сумеру богов. Настільки їх було много. Тобто це справді там уже тисячі. Вони переходять у своїх, причому вони любили записувати богов, и любили стараться списки богов, и за счет некая концепция есть, структура есть, а их много. И оно выходит на ту идею, что чому тих богов так много? Потому что кожная з'ява, кожная, про яку ви можете подумать, кожная природная з'ява, кожная соціумная з'ява, кожная морально-етичная з'ява, кожная интеллектуальная з'ява, в принципе, деификуется, значит, обогавляется, кожное. И таким чином все, про что можно помыслить, все, что уводит у человечий досвід, все у базовой свою сутность сакрально. То есть такой нема поділу на сакральне і профанне з усім. Нема профанного як такого. Тому що абсолютно все, з чим стикається чоловік, все сакрально. Таким чином весь чоловічий досвід, кожне вимірення чоловічого досвіду, кожен фрагмент чоловічого досвіду сакральний у своїй природі. І коли інші традиції про це не говорять, значить, воно здесь таки потенційно заховується. И вот вот я просто накресливаю некоторые позиции, по яких можно подходить до анализования, до назирания, как минимум, за тем, как функционовали, скажем,
свету і як яны функцыянуюць па-ранейшаму у наших спробах стварэння свайго карціны свету. Да? Яно все равно нікуды не дзенецца. І вяртаюся да ідеі, што калі мы гэта аналізуем, калі мы гэта даследуем, калі мы гэта ведаем, тады мы нашмат больш асэнсавана аперуем у сваім квантавым супе, так, і за свайго квантавага супу пабудоўваем сэнсы. Ну, гэта вот базава ўсё, што я хацела сказаць, і калі ласка, калі пытанні ёсць для задавальнення. Скажите, просто, а можете пример привести? Вот вы говорите, каждое явление природы, и каждое, все имело божество. Да, ну, да, природное з'ява. Так? Ну, то, что мы уже казали, земля, вода, огонь, поветра, солнце, месяц, все астральные з'явы. Так? Кожная зорка, дождь, роса, снег, ветер, горы, степ, спека, зима, весна, сама змена пору году. Одна речь. Другая речь – война, отсутность войны, то есть мир, так? Порядок, право, правда, неправда, любовь, счастье. Значит, это все то, что есть у человечем досвіді, так? Потім знову-таки це моральна категорія. Так? Так само, они все в принципе, деификуются. Навіть деификуются на предметы. Предметы, вот это что самое тяжкое, здається, для деификации, стандартно деификуется трон. Потому что деификуется королевство, деификуются институты. Так, вот сам по себе институт королевства, институт улады, это так само боская з'ява. Так само боство. Завсёды есть боства або боствы, зв'язані я з королівством, зв'язані я з уладою. Але апроч того, от, наприклад, у Єгипті Ісіс, яка є, там має безліч різних функцій, безліч, певний час вона робиться владаркою неба, вона є там і маті богов, вона є, але вона так само опікується королівством, з тієї причини, що вона є просто трон. Просто трон. Просто вот посад, да? Вот это вот это королевский посад, это и есть вот эта владарка свету. То есть и таким чином вот оно вельми шматмерно робится в образ этого королевства, потому что есть как бы гор, той, кто это трон Майя, гор это той, кто есть предвечный король, Ра, солнце, это той, кто есть владар этого свету, той, кто над этим королевством. Але вот эта владарка у всего, владарка неба, і вона є тим троном, на яким насамрэч тим пасадам, на яким сядзіць гэтая ўлада, значит, на яким знаходзіцца гэтая краіна, на яким знаходзяцца гэтыя людзі і так далее. То есть это вельмі глыбіннае, воскае вымярэнне самой ідэі каралеўства і як улады, і як краіны. І таго, і таго. І у хітытаў таксама вельмі выразна ёсць ідэнтыфікацыя тронаў, менавіта трона. Але апроч гэтага зброя, напрыклад, да? Зброя можа быць абсалютна шыкоўным міце 5-го стагоддзя бабілонскім пра якраз такі пра бога хаоса і Ра, які раптам вырываецца і пачынае знішчыць на сваім шляху. Ну, то яго там бухторываюць на гэтую справу, ягоная зброя, якую ён ж быў зрабіў, она называюцца сабіці, таму што іх 7. Сямёрка. Она называется семерка. Это зброя, это деификованная зброя, яка потребує ужитку самих себе, яка хоче маніпулювати гэтым светом, і вона гэта робить. У бугарыцкіх мітах, де Бог, уладар гэтага свету, Ваал, змагаецца па чарзе спачатку з ідэю разбурэння, персоніфікуецца як мора, мора-рака, дакладней кажучы, суддзя мора, прынц рака, якога зваць Ям. Яны змагаюцца паміж сабою. А потым са смерцю, з молотам, это зноў-такі вот ёсць такія вот баі, так? Адзін бог разбурэння, адзін бог смерці. Это зусім розныя рэчы, это зусім розныя выміранні. Але Ваал змагаецца з тымі з другімі. І калі Ваал змагаецца з Ямам, то вот менавіта з морам, у яго таксама дзве зброі, там вогуле все бінарна абсалютна, там все абсалютна парнае, дзве зброі, якія таксама ідэнтыфікаваныя, якімі ён проста візуалізуюцца як палкі вялікія, так, моцныя.
Вот яны таксама дыфікаваны. Вы можете дыфікаваць, в принципе, любую рэч, з якой вы суадносіцеся. Вот вы можете дыфікаваць любую, нават самую, здавалася бы, профанную рэч, там, вот як стол. Але стол, у вас іменно стол у вас робіцца алтаром, ён робіцца мадэллю, вот мой, например, стол так, это квадратный стол, гэта адразу мадэль зямлі, адразу ставим на гэты стол поўнач, поўдзень, захад, усход, і адразу ён ператвараецца у глыбінна сакральную рэч. В принципе, вот гэтых межаў для сакралізацыі свету няма. У меня вопрос про критерии. То есть, если каждый человек конструирует свой миф, как отличить, что один миф является адекватным, второй не является адекватным? Ну, это калі чалавек, так? Бо мы пераважна гаворым пра міты, у якіх жыве там цэлая супольнасць, так? Канструяванне мітаў, у якім жыве цывілізацыя. Але, в прынцыпе, кожны чалавек цалкам можа канструяваць свой міт. Міт з'яўляецца адэкватным тады, калі ён працуе. Калі ён працуе для свайго носьбіта. То есть, калі вы ёсць носьбітам свайго ўласнага міту, больш ніхто не ёсць носьбітам вашага міту, напрыклад, вы там абсалютны шизофрэнік, так? І вы сабе сканструявалі свой дакладны міт, свой дакладны свет, дзе вы дакладна ведаеце, што дзе там, з якой перыядычнасцю іншапланецяне вас адловліваюць і вяртаюць на месца, і як там, каго вам трэба пазбягаць, з кім вам трэба супрацоўнічаць. Абсалютна така цельная карціна свету, і для вас яна працуе вельмі добра, таму што вельмі добра арыентуйцеся ў гэтай карціне, але яна не падыходзіць больш нікому. Каб гэтая карціна функцыянавала не толькі для вас, яна павінна ўжо быць тады больш усеабдымна і павінна адпавядаць жыццёваму досведу ўсіх сваіх носьбітаў. І вот калі самы, які вы сабе не прыдумаеце, там фантастычны міт, напрыклад, вот апроч гэтых грамадных касмаганічных мітаў, якія ёсць базавымі для цывілізацыі, напрыклад, нацыянальны міт. Калі нацыя фармуецца, калі нацыя хоча стварыць сябе як менавіта як цэльнасць, яна абавязкова опіраецца на міт, яна канструюе гэты свой міт, адпаведна канструюе свае сэнсы. І гэтыя сэнсы будуць цудоўна функцыянаваць для гэтай нацыі і не значыць, што яны будуць функцыянаваць для іншай. От у 20 стагоддзі там два цудоўных прыклады мітаў, якія лакальна усеабдымныя. Нацызм, камунізм. Калі вы жывеце ў камуністычным свеце, камуністычны міт абсалютна для вас працуе. Абсалютна все, куды вы, ваше жыццё прадугледжанае, рэгламентаванае гэтым мітам ад вашага нараджэння да вашай смерці, і вы можете прадбачыць, в прынцыпе, кожны свой крок у гэтым свеце, ва ўсім шырокім свеце, вы ведаеце, як рэагаваць на ўсе нечаканыя з'явы гэтага свету. На ўсе з'явы, якія спрабуюць разбурыць ваш гэты міт. Вы цудоўна ведаеце, як гэты міт там залатаць, што з ім зрабіць. Альбо нацызм, так, які таксама працуе ў межах пэўнага часу. А вот у цяперашнім свеце, ну там, напрыклад, это American Dream, так? Які цудоўна працуе для амерыканцаў, які не перанасімы на якую-нибудь іншую сітуацыю. Ён не будзе працаваць у іншым міце. І таму Амерыкан абсалютна адэкватны, таму што ён цудоўна абслугоўвае сваіх носьбітаў. І тыя міты, якія абслугоўваюць, чым большую колькасць носьбітаў абслугоўвае міт, адпаведна, што больш всеабдымны міт, то больш всеабдымная карціна гэтага свету будзе стварацца. І вот это, скажем, просто цывілізацыйныя міты, просто міт, у якім знаходзіцца вся наша цывілізацыя, про то, як мы бачым свет, незалежна ад таго, ці мы ёсць, ну там лацінаамерыканскім селянінам, які там цяжкім трудом здабывае і прадае марыхуану, ці мы ёсць там сарбонскім прафесарам, мы ўсё роўна бачым свет аднолькавым чынам, а это не значыць, што свет такі ёсць. Мы ўсё роўна бачым формы і колеры ў гэтым свеце, так? Мы ўсё роўна пазнаем тых самых людзей, пры тым, што ў квантавым супе няма ні формаў, няма ні колераў, ёсць толькі вібрацыі, так? Ёсць толькі нейкія зусім ўзаемадзеянні на зусім іншым узроўні, ніякіх форм і колераў няма. Тым не менш, мы іх прымаем за свой цывілізацыйны міт. І яны зусім не ёсць абавязковымі. Яны могуць быць, мы можам бачыць гэты свет, успрымаць гэты свет
ані формамі, ані колерам. Там, наприклад, святлом, там якімі светлавымі лініямі, светлавым плям, што заводна. Мы ведаем прыклады асобныя гэтага. Як малыя дзеці ўспрымаюць свет. Ну, малыя дзеці вучацца бачыць свет формамі і колерамі. Вучацца. І мы іх вельмі старанна вучым, мы ім перакрываем усе магчымыя варыянты бачання свету, і такім чынам мы ствараем свой агульны цывілізацыйны падыход да свету. Яно цудоўна працуе, яно функцыянуе. Як бы перамясціце ў гэты наш мір каго-небудзь, хто ніколі не ўспрымаў жыццё формамі і колерамі, і ён не будзе для яго працаваць, он будзе нонсенсам. Як вот нічога, і вот это разуменне того, што мы нічога не ёсць абсалютнай праўдай. А то все, что есть, все сконструировано нами, разумение этого приводит нас до необходимости вот, усведомлять в этот момент, усведомлять момент того, что мы на самом деле мы конструируем. Мы это не значит, что вот я тут для себя, и вот я сегодня один мир сконструю, завтра другой. Абсолютно нет. Это сапраўды вельмі трывалыя конструкции, причем не просто вельмі трывалыя, вельмі на свядомасному узроўню, яны надзвычай кансерватыўныя. Яны вельмі цяжка мяняются. Вот, апроч, калі сапраўды вот у шизофренікаў, там дзе правда тут і цяпер утвараецца свой свет. Але шизофренікі вельмі добра, комфортна впісаныя ў нашу карціну свету. Хай яны яго бачаць зусім па-іншаму. Да? Вот прыклады тых, для тых не працуе там наш астатні свет. То есть ёсць заўсёды ёсць у нашым свеце тыя, хто прымушаюць нас разумець, што наше разуменне свету рэлятыўна, што я не абсалютна. Да? Вот гэта вельмі важна. Ирина, вы скажите, пожалуйста, возникает такое отчувание, у меня возникла некая такая трагедия сучасного свету, тем, что она не здольна створить свой космогоничный мир. То есть можно все, что такое трывалое было, на чем можно будовать некие трывалые основы життя, все это где-то там далеко-далеко у старожитности. А ось наша цивилизация, она отрымливается не здольна ствараць мифы. И можно это воспринимать как некое сведчение похиснутости, некой з того, что звярнулая она может дзесьці калісьці, что у стварэнні тых міфаў можа удзельнічала некая звышсвядомасць, з якой мы паказваем зараз сувязь. Ну, сапраўды амерыканскую эту, это ж не трывала, это иллюзия. American Dream такая же самая иллюзия, как форма и колер. Скажем, это ці што-небудзь іншае. В прынцыпе, калі вы возьмеце любы фрагмент карціны свету, абсалютна любы фрагмент, вы яго лёгка рэлятывізуеце. Рэлятывізаваць усю карціну свету гэта нашмат цяжэй, але тым не менш, уже наша задача і наш абавязак, калі ўвогуле ёсць такая рэч, як абавязкі, а абавязкі ўзнікаюць там, дзе ёсць канструяванне сэнсу. Бо інакш так абавязкаў няма зусім. Задача разумець менавіта вот эту абумоўленасць нашага светабачання, не абсалютнасць нашага светабачання. І гэта, відаць, можа адно з самых важных дасягненняў менавіта нашага часу. Гэта трагічнасць і траўматычнасць тут, безумоўна, прысутная, асабліва траўматычнасць. Бо калі у вас выбіваецца вся глеба з-пад ног, и вы раптом окунаетесь в этом неведомом свете, вам робится страшно. Что вы с этим страхом зробите? Наколькі это будет творчий момент асэнсавання сябе, асэнсавання того, что свет зусім не тое месца, як мы про яго думали, ці наколькі гэта будзе творчая рэч, гэта залежыць, безумоўна, зноў ад спажыўцоў гэтай новай сітуацыі. Тое, што сітуацыя новая, гэта цягам апошніх тысячагоддзяў, можна сказаць, што так, гэта сітуацыя новая. Наколькі яна новая для чалавецтва, мы не можам сказаць, таму што ў нас вельмі кароткая памяць цывілізацыйная. Адзінае, што наша цывілізацыйны досвед нам гаворыць, што ўсё дзесьці калісьці ходзіць з тымі самымі вялікімі цывілізацыйнымі горамі. Хай сабе там ці спіралямі, там ці чым завгодна, але наколькі гэта так, это зноў фрагмент канструявання сэнсу. Гэта
ідэя цыклічнасці, таксама канструяванне сэнсу. Калі вы прымаеце ідэю цыклічнасці, што-небудзь з чаго-небудзь трэба пачынаць, так? Калі вы прымаеце ідэю цыклічнасці, тады ну, вот, вы можете просто зноў-такі канструяваць так, як вы канструюеце, ведаючы, што ўсё гэта ўжо было і ўсё гэта яшчэ будзе. Так? Як казаў энтузіазм, усё, што было, ёсць цяпер, а ўсё, што будзе, ўжо было. Так? І вот такая вот вялікая вельмі ёсць стваральная сила в этих словах. Да? Вот это, а вы можете ее воспринять как разбуральную силу. Это снова будет конструирование сенсу, стваральне и разбуральне. И вот это разумение трагичности и травматичности приходит каждый раз, когда ставятся некие важные вельми основы. Вот это тут далеко не новая ситуация. Это постоянно возникает. Потому что что с весь час трансформуется. И это травматично у тым выпадку, калі вельмі была моцная привязанность да, абсолюту той картины свету, якой вы знаходитесь. Тому релятивизация картины свету релятивизуе и травматичность. Это вельмі тяжко принять. Это бывает вельмі тяжко зрозуміти. Я кажу, здесь у нас, наприклад, два поколения, які вот так вот шукають сенси у безсенсовності. Тому що коли нема абсолютних сенсів, значить сенсів нема нового. Але це не значить, що сенсів нема. Це значить, що сенси є ті, які ви нададите, які ми надамо той речовісності, яку ми сприймаємо. Скажем, тому сприйманню речовісності, як буде більш докладно сказати, які ми сенси надамо, такі сенси і будуть працювати, будуть функціонувати і будуть або адекватними, або неадекватними. Вы связываете трансляцию смыслов с какой-то мифологией. Но в таком случае неразрешимой становится проблема определения истинных и ложных смыслов. Если все мифология, то откуда взять, например, скажем, выбор человека между ложными и истинными смыслами. Все равно все будет мифами, которые он примет. Тут не мифами, тут это питание терминологичное. Миф – это целостная картина свету, яка працює у неким вельми серьезная для часу, это вельми серьезная колькость людей. Да? Миф это не мифы, что значит неправда, так? Потому что есть еще это значение. Я просто в деле практичных методів я прошу это разделять. Але мы про это особливо не касали, тому не важно. Але наконт правдивости и неправдивости тут сапраўды гэта спрацоўвае. Любая правдивость, любая правда сконструяваная пэўнай цивилизацией, пэўным митом. Па-за митом правду все равно нема. Это абсолютная правда перастае быць абсолютной правдой, калі вы пераносіце яе у метры іншай картины свету. И таким чынам вот это вельмі важная ўвогуле рэч. Пошук і знаходжанне правды. Ідэнтыфікацыя чагосьці як добра або зла. Это тое, што ёсць, можа, скажем так, асноўным зместам чалавечага інтэлектуальнага духоўнага пошуку, пошук правды, пошук добра, наближение до правды, наближение до добра, але и одно, и другое, и правда, и добро есть сконструяванными сенсами. Калі мы их, мы можем зусім от этого отмовиться, так? Мы можем отмовиться от правды и от добра, вот, калі мы обогнем свою квантовую спецалкам, як оно будет працаваць, не ведаем, потому что еще нема досвіду. Потому что наш досвід это звычайно менавіта надаваць чамусьці сенсы правды и неправды, сенсы добра и сенсы зла. И отповедно, тут что тут вельмі істотна, вельмі істотна, это тое, что калі мы называем штосьці добром, например, можете заменить неправду, да? Калі мы называем штосьці добром,
і воно автоматично не робиться добром і не робиться злом, і не робиться нічим. Воно зостається тим, чим воно є. Візьміть просто любую з'яву, яка сприймається там цивілізація, традиція як добро, або чоловіком як добро. Так що, називаючи чимось добром, ми не робимо це добром, а ми хоча й визначаємо себе у дочиненні до цієї з'яви. Значить, у нашій прийнятій шкалі коштовностей добро є на самій вершині, добро це є те, що є максимально пожаданим, те, що є максимально адекватним нашому найвищому розумінню світу, те, до чого ми імкнемося з тим, як яким чином там справитися, яким чином мати найліпший досвід. І коли ми що-небудь називаємо добром, ми визначаємо, як ми ставимося до цієї події, де ми є у дочиненні до цієї події, ці з'яви, ці феномени, так? І все. Тобто, по сутності, більше ми нічого не робимо. Коли ми називаємо щось злом, що ми знову-таки визначаємо себе. Философия такая точка зрения называется релятивизм. Так я ж про це кажу весь час. Но это неверная точка зрения. От у чим реч. Якраз реч у тим, що у недрах кожної картини світу ми поділяємо все на правильне і неправильне. А в чем тогда различие между мифологической картиной мира и научной картиной мира? Я про це казала. Я про це вже казала. Ну, вы понимаете научную картину мира как нечто, так сказать, спущенное на уровень физики. А научная картина мира, она включает и картину мира общественных, гуманитарных наук, культуры, наконец, и так далее. Она противоположна, она стремится демифологизировать человеческое мировоззрение. Включися демифологизовать человеческое добро, и она конструирует иншу систему мира. И тут мы никуда с этого не выйдем. Это не так, потому что есть такая вещь, противоположность между теизмом и гуманизмом. Гуманизм — это не просто релятивизация смыслов и уход от единой, так сказать, навязываемой мифологии, значит, картины, мифологической картины мира. Гуманизм действительно связан с принятием ответственности за историю на самого человека, не обязательно на глобальную историю, ответственность за историю своей семьи, ответственность за историю своей страны и так далее, и так далее. Вот, да, но гуманизм как раз транслирует смыслы, которые постоянно стремят, значит, не просто демифологизируют, значит, картину мира, они транслируют ценности, которые не являются мифологичными. Они соответствуют действительности. Почему? Потому что, почему они, например, демократия, свобода, значит, без понимания вот этих глубинных ценностей не может совершаться прогресс общества. Общество становится действительно пленником самых различных мифов, ложных мифов, но гуманистическое мировоззрение, оно как раз базируется на соответствии действительности, оно связано с наукой, значит, оно связано с опытом, с экспериментом и так далее и тому подобное. Понимаете? А у вас получается, что все мифы, все мифы. Вот тогда нельзя отличить, допустим, этого самого коммунистический миф от демократического мировоззрения, от либерального мировоззрения, наконец, которое, значит, настаивает на освобождению, значит, общества и человека от вот этих вот заскорузлых мифов. Тогда все мифы. Извините, а можно оппонировать? Извините, пожалуйста.
Можно. чудесная работа Алексея Федоровича Лосева «Диалектика мифа» называется, в Знаю. которой начало века. И, собственно говоря, ну, я не специалист, но я, ну, насколько я понял, миф более реален, чем опыт Галилея по сбрасыванию камня с Пизанской башни. Типа этого. Миф, он настолько же реален, и, как бы, как сказать, спорить сейчас о том, что, ну, а спорить о мифе, мне кажется, не имеет никакого смысла. Он более реален, чем многие картины мира. Понимаете, свобода мысли существует и в рамках какой-то мифологической системы. Той системы религиозной, которая навязывает определенные мифы каждому человеку. Зразумела позиція. Справді спрачатися, як ви кажете, спрачатися абсолютно ніякого сенсу, стає причина, що адмітом ми якраз розуміємо таку цілісну картину світу. Я вам казала, що термін неудалий, але іншого ліпшого терміну немає. Не всяка картина мира является мифологичной. І от те, що ви зараз транслювали, це якраз є вельми добрий приклад от этой картины свету, яка саму себе абсолютизує. Это вельми добрый приклад того, что есть абсолютные правды, есть абсолютная речаїсність, яка спостигальная, познавальная, из якой можно там щось далі виходити. Так? Вот это вот вельми добрый приклад того, якраз вот про что мы говорим, коли мы говорим про картину. Когда мы познаем действительность на фактах, тогда мифы правильно. исчезают, рассеиваются. Зрозуміло. Только что у любой науковой картины свету факты застаются теми самыми, интерпретация фактов меняется, и эти факты связываются с новыми фактами, відповідно, картина знову-таки трансформуется. Это означает углубление наших знаний и углубление нашего понимания действительности, отнюдь не замена одних мифов другими. Добре, ну зрозуміло. Зрозуміло, ще будь ласка. А вот я, наверное, так очень поверхностно знаю там восточное мировоззрение, но вот там, по-моему, есть, сейчас боюсь, конечно, тыкать пальцем какой-нибудь дзен-буддизм, там, где, ну, они исповедуют какое-то созерцание, там, и, скажем, отстранение от мира там, действительности, ну, нет ли это вот как бы противопоставления, такое, скажем, ухода от мира, описывающего действительность, к попытке... Есть навіть у певному сенсі, ну до певної межі. Є от абсолютно от геніальний фрагмент з китайської діамантової сутри, який не виходить у саму сутру, але який є у промові. Там, де говориться про те, що наш світ, який ми сприймаємо, там наш світ уже як ми інтерпретуємо, є не більш, чим відбиток на поверхні кроплі роси. Таким чином, вот глядите, коли сама по себе эта метафора, она одразу ж надмірна. Тому що, по-перше, це відбиток, тобто усприйманая нами речаїсність є всього тільки відбитком. По-друге, це відбиток на поверхні кроплі, так що це відбиток скривлений. По-третє, це кропля роси, узить за сонце, роса витворилася. Тобто це прикладно 9-е століття. Так, скажем, вот такие вот речі є, але він ніколи не пропонує альтернативи. Так? Альтернативи не пропонується. Що нам от з этой, коли ми розуміємо, що ми знаходимося на відбитку поверхні кроплі роси, що нам з цим робити? Так, альтернатива не пропонується, тому що далі йде вже знову таки стандартна діамантова сутра. Але ввогуле вот это все равно ничего нового, ничего принципово нового мы все равно не находим, потому что все, что было, есть теперь, и все, что будет, уже было. Только что вот задача самая важная, самая истотная это есть менавіта вот это свядомостное конструирование, разумение того, что это есть конструирование, а не абсолютно объективная правда. Гуманизму там, где чего-нибудь там, еще чего-то. Это вот вельми важно, потому что тогда мы нашмат можем, тогда вот это до питання отказности, коли ще знову Левінаса згадати, до питання отказности это вельми важная реч, так? Потому что тогда мы справді, коли мы берем на себе отказность за конструированные нами картины.
силы законструированные нами светопогляды. Они говорят, что вот это, вот оно так есть, и оно так есть, и есть оно вот так. Потому что оно не так есть, и не так есть, и не вот так оно есть. Может быть так, а может быть не так у межах певної картини світу. Значить, коли ми беремо на себе отказ називати конструювання, ми зовсім по-іншому до этого ставимося. Это, в принципе, это то, с чем вот, нам, вот хочем мы того, не хочем, нам треба с этим працевать. Ну и вот, может, другая оппозиция какая-то, может, слышали, есть такое произведение «Секрет», очень популярная, там книжка, там фильм, ну, то есть такое психологическое течение, ну, если его очень грубо изложить, типа думай о хорошем, и это хорошее будет с тобой случаться. Ну, вот, типа настраивай себя на позитивный образ жизни, и, на мой взгляд, оно пытается дать каждому такой инструмент индивидуального конструирования, ну, мифа вокруг себя. И, ну, вот с этой точки зрения, вот, мне она кажется, ну, мало того, что оно очень популярное, там, ну, как это, миллионными тиражами там продавалось, так оно еще и в целом, ну, скажем, может быть, просто отражает вот этот ход на атомизацию, что теперь, ну, вот, то есть, да, каждый сам за себя, и вот общество не способно, что ли, так предложить такую стабильную картину мира, ну, потому что там есть много конкурирующих, да, и чтобы человеку как-то у него не была такая мозаичная шизофрения, чтобы он, ну, так, цельная, но собственная. И вот, ну, и это как только такая подводка, что не ведет ли это вот, ну, в будущем общая тенденция, что типа мир распадается на таких кучу атомарных индивидов, которые вот, ну, живут в своих, ну, собственных таких... Сконструированную раю. Ну, раю те, аду там, уже у каждого свой. Уже что сконструировали, Да. так вот и живут. Речь у тем, что вот это секрет, это есть частка от той системи, якби того нового міту, який спробує тепер конструюватися, і які вельми на самому розвитку зробить працює, то, що починається від New Age. Так? Это секрет, это якраз New Age-овська філософія, але там якби так само є ще, у гэтага є ще інше вимірення. Це от слушно то, що от, якби заважається, справді, от як ти робиш, так і робиш, але там воно виводить у виніку, всі ці ідеї, вони виводять у виніку на ту саму прокаветну ідею цельності, речаїсності, у якої все одно з усім взаємозв'язано, абсолютно. І там, скажімо, часом пропонується вельми зрозуміла така ясна метафора, як хваля і океан. Тобто, скажімо, кожна хваля і океан, взаємоотносини індивідуальної свідомості з усією речаїсністю, як взаємоотносини хвалі і океану. Тобто, ця хваля, вона виникає, вона індивідуальна, вона така, яка вона є, і кваліфікабельна, і квантифікабельна, але, тим не менш, вона не є океаном, але вона абсолютно зв'язана з океаном. Вона не існує без цього океану. І океан не існує без цієї хвалі, тому що океан в цю хвалю, возникновение этой хвали є натуральне розвиття цього океану. Вот. І тут вот, якби, то есть оно, вот, добре, що було це згадали, цей аспект, тому що це менавіта є спроба конструювання сенсу. Так? От оно, от, у певному своєму сегменті воно виглядає як індивідуалістичне. У іншому своєму сегменті воно хоче спробує менавіта намацати з цього нечто агульне для всіх. І там от менавіта шукаються шляхи, яким чином з цим океаном висусуються, яким чином маніпулювати, скажімо так, цим океаном, щоб створити себе в ту хвалю. І тут от мені от згадується те, що я часто вельми накручую, це з пункту гледження нашої теперішньої космологічної системи, сусвіту, в якій ми живемо, поширається з кожного пункту простори з повеличенням худкості во всіх керунках одночасово. Вот поглядите, так, это то, что просто вот наша теперешняя вот школьная картина космологічного света. Так? Значит, свет поширяется с повеличением худкости с кожного пункту простору во всіх керунках одночасово. І от у сенсі, у речищі конструювання сенсу
і воно означає, що ваша індивідуальна я, там ваша індивідуальна свідомість, одночасово є скриницею поширення сусвіту і всього, що ви вкладаєте в сусвіт, тому що сусвіт поширається з кожного пункту простору. Відповідно, ви є з цим пунктом, з якого сусвіт поширається. А з другого боку, ви є фронтом поширення сусвіту. Тому що знову-таки поширається з вас і вами. І от гэта, так само гэта от одна з тих речей, яка є вельми легко зрозумілою, але не легко засвояльною, тому що вона міняє наші звичайні орієнтири в тому світі, де все має ту постійну основу, в тому світі, з яким ми працюємо. Тому що це сусвіт все одно поширається, а поширається з кожного пункту простору во всіх керунках, одночасово з попередженням хитрості. Так що з нас і нами. Так? От тоді знов-таки, коли ми це приймаємо, то знов-таки настроюємо свої сенси певним чином. Там, почекайте, пане Скаченко. Извините, я вот обратил внимание, что слово конструирование, да, то есть это конструирование, я правильно понимаю? Оно очень часто встречалось в вашей речи, вот, и я вообще хотел спросить, насколько адекватно выражение конструирования смыслов. Разве смыслы не переживают? Может быть, как сказать, как яхту назовешь, так она и поплывет, победа или беда. Вот, как сказать, если мы смыслы конструируем, то падаем прямо в постмодернизм сразу же, и каждый становится сам себе шизофреником. Вот. А если мы смыслы переживаем, не конструируем, если мы смыслы переживаем, то очевидно, что все становится более, Зрозуміло. Мне кажется, что, может быть, если речь идет о мировоззрении, то очевидно, что мировоззрение можно сконструировать, а смысл, очевидно, особенно индивидуально. Тоді забудьте віддати термінологічне питання розуміння терміна сенс. Але коли, ми звичайно під сенсом розуміємо, коли ви його ставите в те, що проживається, тоді як ви розумієте цей досвід проживання? Як обумовлений цієї системи світогляду, якою ви навчилися від навчання, тим, що воно об'єктивне, дадене, і його неможливо прожити по-іншому. І воно знов-таки все одно задає велике питання, більше, ніж дає проживання сенсу. І все одно ми виходимо на те, що в сенс, який ви проживаєте, однольковая, абсолютно однольковую ситуацию, абсолютно однольковые, вот все даденные параметры будут однольковые, берете там 2-3 человек, и они проживут это по-розному. Відповідно, сенси нададуть этому розному. Просто вот возьмите, там, скажем, ситуацию какую-нибудь аварию, в якой 2 человека потерпели и лежать у той самой шпитальной палате. Так, у обоих там ноги от тела, у обоих там вимосно пошкоджены. Так, один з них вирішає, що життя скончене, зневірується, співається і перестає просто функціонувати, тому що він надав сенс этой ситуации. У другого открываются некие визии, и он починає там або містичні досвіди, або живописцем робиться, або там ще що-небудь, які відкриває нові можливості в цій ситуації. Тобто, і знову-таки надає сенс. І проживають сенс і один, і другий. Але і сконструювали сенс по-розному, один і другий. Тобто сенс все равно это та речь, яка залежить от вашего выбора. Но мы конструируем свои смыслы, да, мы конструируем и творим, и переживаем. Но мы их переживаем и творим не только под действием воспринимаемых нами мифов, но под действием той реальности, в которой мы живем, и которая общей является для всех, кто живет в этой реальности. В этом абсолютность наших смыслов. И отличие, и критерии отличия истинных смыслов от ложных. На этой оптимистичной ноте. Я думаю, що можна було більше довго Потому что тут це правди говориться. Але у Ірини буде особливий курс, правда, трошки, може, хоча про те саме, я думаю, можна буде протягувати там, розважати і думати. Дякую всім. Дякую.